У эфіры тэлеканала Віцебск выніковая інфармацыйная праграма 7 дзён. Сёння нядзеля 30 красавіка. Галоўныя падзеі адыходзячага тыдня. Нам важна не толькі расказаць пра іх, а і разабрацца, як і чаму адбылася тая ці іншая падзея. У студыі Вольга Шмаргун, вітаю вас. Реализацию директивы президента номер 1 об мерах по умацаванні громадской бяспекі и дисциплины разгледзелі на пасяджэнні аблвыканкама. Будаўніцтва Бешанковіцкай ГЭС и завода по перапрацоўцы металлаў з адпрацаваных электрапрыбораў могуць стаць галоўнымі праектамі славацкіх інвестараў у Віцебскай вобласці. Перспектывы ўзаемадзеяння абмеркавалі з прэм'ер-міністрам Славакіі ў Віцебску. У Копысе Аршанскага района працягваецца рэканструкцыя сярэдневяковага гарадзішча. Старажытны горад увойдзе ў турыстычны маршрут «Залатое кольца» Віцебшчыны. У Віцебску выбралі лепшага цырульніка Беларусі. Тут прайшоў рэспубліканскі этап прафесійнага конкурсу майстэрства «Беларускі майстар-2017». 11 жыхароў Віцебска пасля сеансаў магаў на адным з расійскіх тэлеканалаў вымушаны былі звярнуцца да псіхіятараў. Залішняя даверлівасць каштавала ім салідных сум у валюце. Реализацию мерапрыемстваў па выкананні патрабаванняў дырэктывы президента Республики Беларусь номер 1 об мерах по умацаванні грамадскай бяспекі и дысцыпліны абмеркавалі на адкрытым пасяджэнні Віцебскага абласнога выканаўчага камітэта. Сістэмная работа дзяржаўных службаў і прадпрыемстваў спрыяе зніжэнню гібелі і траўматызму людзей. Аднак праблемы застаюцца. В части обеспечения общественной безопасности и правопорядка стоит отметить, что на территории области сохраняется динамика снижения количества зарегистрированных преступлений. Их в 2016 году зарегистрировано на 3,9% меньше, чем за 2015 год. Вместе с тем в отдельных районах допущен рост зарегистрированных преступлений против жизни и здоровья граждан. Это жизни людей, это травмы, это увечья. Это все то, что недопустимо. Переложить это все на свои семьи никому не хотелось бы это в семье иметь. Поэтому почему кто-то должен страдать? Вот исходя из этого, мы каждый должны понимать, это недопустимо. И все, что мы можем делать, мы должны, мы обязаны выполнять все, что от нас зависит. Это человеческие жизни. Выкананне дырэктыўных патрабаванняў засяроджана перш за ўсё на прафілактычных мерапрыемствах. Зараз у вобласці праходзіць месячнік забеспячэння бяспечных умоў працы ў перыяд правядзення вясновых палявых работ. За першы тыдзень праверана больш за 100 сельгаспрадпрыемстваў. У сярэднім на адным знаходзяць да дзесятка парушэнняў. Кантроль за іх ліквідацыяй, арганізацыя бяспекі працы, павышэнне адказнасці кіраўнікоў і спецыялістаў за захаванне здароўя і жыцця сваіх работнікаў застаюцца пад пільнай увагай. Віцебская вобласць і кітайская правінцыя Шаньдун, адна з найбольш эканамічна развітых правінцый Кітая, зацікаўлены ў развіцці эканамічнага супрацоўніцтва і міжвузаўскага навуковага абмену. Пра перспектывы партнёрства ішла размова падчас афіцыйнага візіту дэлегацыі правінцыі ў Віцебск. Выпрацоўваюцца канкрэтныя накірункі сумеснай дзейнасці. Одна из корпораций провинции Шандунь входит в Великий Камень, наш парк в Минске. У нас есть площадка в Балбасово, где разработан проект, и мы строим там транспортно-логистический мультимодальный центр. Да? Там будет не только перевалка товаров, но там будет производство этих товаров, в том числе и китайских. Поэтому мы нацелены для того, чтобы, например, партнер из Китая был из этой провинции. Кроме этого, мы понимаем рынок, который там у них рядом, это Корея и Япония. А у нас это рынок нашего таможенного пространства, нашего Евразийского экономического союза, поэтому вот все эти экономические отношения должны быть нацелены на это. Не просто внутри себя кого-то пустить, но еще и торговать там, на тех рынках. Прадстаўнікі правінцыі Шаньдун выказалі зацікаўленасць у вырошчванні на тэрыторыі Віцебскай вобласці лекавых траў і раслін і стварэння тут вытворчасці прэпаратаў кітайскай медыцыны. Адбыліся таксама дзелавыя перамовы з абмеркаваннем знешнегандлёвага і інвестыцыйнага супрацоўніцтва ў розных галінах. У хуткім часе плануецца візіт у Шаньдун дэлегацыі рэгіёну з удзелам прадпрымальнікаў і кіраўнікоў прадпрыемстваў.
Развіццё атамнай энергетыкі абмеркавалі на гэтым тыдні прэм'ер-міністр Беларусі Андрэй Кабякоў і кіраўнік урада Славакіі Роберт Фіца. Дэлегацыя нашай краіны наведала Славацкую рэспубліку з афіцыйным візітам і прыняла ўдзел у адкрыцці беларуска-славацкага форуму ў Браціславе. А напярэдадні прэм'ер-міністр Славакіі абмеркаваў з кіраўніцтвам Віцебскай вобласці рэалізацыю сумесных праектаў. Акрамя далейшага ўдзелу славацкага капіталу ў фармацэўтычнай вытворчасці, ёсць і яшчэ шэраг буйных праектаў. Важнейшае з іх – будаўніцтва Бешанковіцкай ГЭС, смеццеперапрацоўчага завода ў Віцебскім раёне і прадпрыемства па перапрацоўцы металаў з адпрацаваных электрапрыбораў. Наша здымачная група прысутнічала на сустрэчы. Дэлегацыю Славацкай рэспублікі на чале з прэм'ер-міністрам краіны Робертам Фіца сустракаюць у Віцебскім аэрапорце. У ліку гасцей чыноўнікі і бізнесмены. Усяго каля 15 чалавек. З часу папярэдняга візіту замежных партнёраў прайшло роўна 5 месяцаў. Тады ўвага была засяроджана на фармацэўтычнай кампаніі «Націвіта», у стварэнні якой удзельнічае ў тым ліку славацкі капітал. Сёння гэты праект працягваецца. Навукова-даследчы цэнтр «Націвіта Біямед» у перспектыве зоймецца распрацоўкай супрацьпухлінных вакцын. Удзельнічаюць у гэтым і навукоўцы Віцебскага медуніверсітэта. Абласныя ўлады ў бліжэйшыя 2 гады плануюць выдаткаваць больш за 2,5 мільёны рублёў інавацыйнага фонду на абсталяванне спецыялізаванай лабараторыі. И это не адзіны перспектыўны белорусско-словацкий проект. Основная масса проектов, которые были договорены во время встречи нашего премьер-министра с вашим президентом и с вашим премьером, касаются Витебской области. Разработаны уже проекты и фактически подходится к разработке бизнес-планов. Это построение на Долной Ниве возле Витебска гидроэлектростанции на 35 мегаваттов. Потом построить еще одну электростанцию на 1 мегаватт на очистке вод. То есть там через нашу технологию и так дальше использовать ее и для производства электрической энергии. Больш дэталёва проекты абмяркоўваюць у Віцебскім аблвыканкаме. Самы буйны энергетычны будаўніцтва Бешанковіцкай ГЭС ацэньваецца ў 140 мільёнаў долараў. Славацкія эксперты сёлета двойчы пабывалі на пляцоўцы, і зараз гаворка пра умовы прамых інвестыцый і тэрмін акупнасці, падчас якога замежныя партнёры будуць самі эксплуатаваць станцыю да перадачы яе ў сістэму Віцебскэнерга. Акрамя таго, перспектыўнымі могуць стаць яшчэ некалькі проектов: смеццеперапрацоўчы завод и сумесное сельскохозяйственное предприятие. Обсуждалось создание СП с Витязем по производству светодиодных ламп с словацкой компанией, которая является конкурентом Philips'у. Это очень хороший, значимый проект, и завтра, послезавтра в Братиславе он будет обсуждаться на уровне 2 премьеров 2 стран. Второе – это деревообработка. И широко обсуждался вопрос по сельскому хозяйству. Мы рассказали о комплексной программе модернизации животноводства. Это 15 молочнотоварных ферм современнейших с роботами, плюс 4 свинорепродуктора, плюс фабрика, я ее так назову, по производству кроличьего мяса. Актыўнае эканамічнае супрацоўніцтва паміж Славакіяй і Віцебскай вобласцю пачалося ў 2015-м. І зараз гэта не проста гандлёвыя ўзаемаадносіны, а канкрэтныя праекты ў выглядзе прамых замежных інвестыцый або стварэння сумесных прадпрыемстваў. Ольга Шмаргун, Леонид Табола, Ян Пчэльнікаў, Навіны, Віцебск. Аршанскі раён у самы бліжэйшы час павінен выйсці на новы ўзровень сацыяльна-эканамічнага развіцця. Гэтае пытанне распрацоўваецца на ўрадавым узроўні. Асаблівая ўвага па даручэнні прэзідэнта развіццю малых населеных пунктаў. Адзін з самых старажытных гарадоў Віцебскай вобласці, Копысь, набывае новы выгляд. Тут ідзе рэканструкцыя сярэдневяковага гарадзішча. За аснову ўзяты план горада 17 стагоддзя. Будаўнічыя работы кантралююць навукоўцы, бо амаль уся тэрыторыя Копыся прадстаўляе сабой культурны слой. У зямлі, што паднялі экскаватары, ўжо знойдзены артэфакты: манеты 17 стагоддзя, нацельны крыж, керамічная пляшка. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Сціплае ціхае мястэчка на левым беразе Дняпра. Праўда, сёння за шумам будаўнічай тэхнікі пачуць плынь шырокай ракі амаль немагчыма. Копысь абнаўляецца, зрабіць невялічкі населены пункт утульным для жыцця і зручным для працы — распараджэнне кіраўніка дзяржавы. Запланировано и асфальтирование дорог, газификация полностью всего поселка. Появится стадион, детские спортивные игровые площадки. Сваёй гісторыі, цікавай і трагічнай, Копысь заслугоўвае асаблівых адносін. Урок калязнаўства ў мясцовых школьнікаў самы любімы. Вядома, іх родная Копысь крыху маладзейшая за Полацк, а чорны заяц на гербе напамін пра старажытны занятак продкаў. Жители Копыси занимались выгонкой смолы из деревьев.
и поэтому они были очень закопченные. А когда проплывали путники по Днепру, они видели таких вот людей закопченых, черных. Мяркуюць, што і назва адсюль копысь, пра талент і працавітасць мясцовых жыхароў ведалі далёка. З 15 стагоддзя Копысь славілася вытворчасцю унікальнай мастацкай керамікі. Копыская кафля ўпрыгожвала царскія палаты маскоўскага Крамля і фасады пакроўскага храма ў Ізмайлаве. Магчыма, гэтая пляшка 17 стагоддзя, якую на днях знайшлі на Копыскім гарадзішчы, таксама выраб мясцовых ганчароў, як і ўся Копысь, гарадскі вал, помнік археалогіі, перажывае другое нараджэнне. За ходам рэканструкцыі назіраюць навукоўцы. Зямлю, што паднімае коўш экскаватора, даследуюць пры дапамозе рыдлёўкі і металлошукальніка. Культурный слой городища, по сути, представляет собой спрессованную историю на протяжении, практически, наверное, 6-7 веков. Мы находим фрагменты керамики 12 века, но очень много материала 16, 17, 18 веков. Монеты, гузики, нательные крыжи, спражки и брошки. Усе знаходки отправляют у Минск на экспертизу. Не пропустить артефакт, але и зрабіць рэканструкцыю гістарычна праўдзівай. Задача даследчыкаў з Нацыянальнай акадэміі навук. На самом замке уже есть въездные ворота, и эти ворота сейчас ремонтируются. И вот здесь вот будет обозначена территория господского дома. За основу рэстаўрацыі ўзяты план Копыся 17 стагоддзя. У адпаведнасці з ім на гарадзішчы пабудуюць драўляныя вежы і ўзвядуць частку гарадской сцяны. Дасканалую копію абарончага збудавання абавязкова ацэняць прыхільнікі даўніны. Мяркуецца, што пасля рэканструкцыі старажытнае мястэчка на левым беразе Дняпра увойдзе ў турыстычны маршрут «Залатое кольца Віцебшчыны». Вольга Шмаргун, Вольга Маслоўская, Александр Петровецкий, навіны Аршанскі раён. Айчынны інвестар набывае маёмасць для развіцця вытворчасці. Комплекс пабудоў былой базы ў Лепелі, які пуставаў некалькі гадоў, на таргах Віцебска валмаёмасці знайшоў гаспадара. Прадпрыемства па вырошчванні свіней і вытворчасці камбікармоў Віцебск аграпрадукт набыло памяшканні пад будучыя вытворчыя плошчы за 314 рублёў. Мы приобретали данное помещение в связи с тем, что оно очень близко расположено к одному из наших филиалов, Лепельскому филиалу, который находится на том же Борисовском тракте, только по другому адресу. И, по всей видимости, оно будет предназначено для производственных нужд, для нужд хранения комбикормов, может быть, а может быть для новой линии производства. Это уже зависит не от меня, а от технических специалистов, которые будут заниматься реконструкцией этих зданий. Объект продается с условием осуществления предпринимательской деятельности. И на май-июнь у нас выставлены объекты. Это и бывшие школы, садики, административные здания, складские помещения. Цены, начиная от 100% стоимости от оценочной, и также с понижением на 20, на 50, на 80, и в том числе за базовую. Усяго з пачатку года па вобласці прададзены 22 аб'екты дзяржаўнай маёмасці, якія не выкарыстоўваліся, на суму больш за 270 тысяч рублёў. Нынешний год должен стать переломным в белорусской экономике, подчеркнул президент Беларуси Александр Лукашенко в своем послании белорусскому народу и национальному собранию. Эксперты уверены, что для этого есть все основания. Правительство отказалось от печатного станка, снижается уровень инфляции, а вместе с ним и ставка рефинансирования. А более дешевые кредитные ресурсы для экономики стимулируют рост инвестиций в экономику. О финансовых новостях более подробно ведущий экономист Витебской дирекции Белинвестбанка Алина Колокольчикова. Здравствуйте, Алина. Здравствуйте. Инвестиции в экономику – это еще и рост доходов населения. Так, в первом квартале текущего года реальная заработная плата в стране увеличилась на 1% и составила более 770 белорусских рублей. На заседании правления Национального банка, где подводились итоги реализации денежно-кредитной политики в первом квартале, снижение инфляции было определено как важнейшая стратегическая направленность монетарной политики страны. А это создает условия для уменьшения процентных ставок, повышения интереса к сбережениям и доступности кредитов в национальной валюте. Так, по данным Главного управления Национального банка Республики Беларусь по Витебской области, в первом квартале текущего года вклады и кредиты населения в белорусских рублях увеличились на 1,3%. На 1 апреля на одного жителя области приходится, без учета иностранной валюты, 450 рублей вкладов и 600 рублей кредитов.
19 апреля состоялась конференция «Цифровой банкинг», на которой были подведены первые итоги реализации стратегии развития цифрового банкинга на 2016-2017 годы. На конференции, в частности, были озвучены планы по оборудованию всего платежного пространства страны терминалами для бесконтактных карт уже к 2021 году. А теперь о курсах валют. Начавшаяся в среду рабочая неделя принесла белорусскому рублю стремительный подъем по отношению к российскому и падение к европейской валюте. Курс доллара в течение недели изменялся незначительно и по итогам пятничных торгов остановился на отметке в 1 рубль 87 копеек. Евро достиг уровня в 2 рубля 4 копейки. Курс российского рубля упал до минимального значения за последние 30 дней – в 3 рубля 29 копеек. На этом я прощаюсь с вами. Хороших вам финансовых новостей. Спасибо, Алина. Это итоговая информационная программа «7 дней», и мы продолжаем. Напярэдадні свята працы ў Віцебску ладзілася ўрачыстая цырымонія занясення на абласную і гарадскую дошкі гонару пераможцаў спаборніцтваў за 2016 год. Вызначаны прадпрыемствы, арганізацыі і установы, якія летась дасягнулі найлепшых вынікаў у выкананні прагнозных паказчыкаў сацыяльна-эканамічнага развіцця і павышэнні эфектыўнасці вытворчасці. Падрабязнасці у Артура Смалякова. Атрымаць VIP-запрашэнне ў сквер ля плошчы Леніна значыць быць у ганаровым спісе. У яго трапляюць тыя, хто адносінамі да справы з'яўляецца прыкладам для ўсяго рэгіёну. Лепшымі па выніках 2016-га сталі 33 прадпрыемствы і арганізацыі, якія працуюць у сельскай і лясной гаспадарках, сферы паслуг, прамысловасці, будаўніцтве, галінах сувязі, аховы здароўя, адукацыі, культуры, навукі і транспарту. Адны ўдастоіліся такога гонару ўпершыню, іншыя вызначаются регулярно. В лидерах по итогам прошлого года Прасловский район, Верхнеудинский и железнодорожный район города Витебска. Достойных результатов добились победители трудового соревнования в городе Витебске. Среди организаций промышленности открыто акционерное общество «Витебское КВ», Витебское электротехническое предприятие «Свет», производственное объединение «Энергокомплект». К примеру, в «Энергокомплекте», да, собственно, два предыдущих предприятия, которые я назвал, темп роста экспорта составил 130%. Прибыль 9,6 миллиона рублей. Пасведчанне аб занясенні на дошку гонару атрымалі кіраўнікі 17 абласных і 16 гарадскіх прадпрыемстваў і устаноў. Аснова поспеху – адзіны прынцып – высокая прадукцыйнасць, эфектыўнасць і рацыянальнае выкарыстанне магчымасцяў. У ліку лепшых прамыслоўцаў сёлета калектыў аршанскай фірмы «Светанок». Мы производим детскую верхнюю одежду, это курточный ассортимент. Работаем и на внутренний рынок, и на рынке России, Казахстана, Киргизии. В 2016 году мы освоили новый вид детского ассортимента. Это пуховые пакеты. Мы стали выпускать пуховички. Запланирован выпуск детских пуховичков 12 тысяч штук изделий уже в 2017 году. Сярод прамысловых арганізацый вобласці таксама адзначаны Вітебскі завод трактарных запасных частак, кампанія «Белвест», прадпрыемства «Вітебскі аблгаз» і завод «Нафтан». У сельскай гаспадарцы лепшым стаў агракамбінат «Юбілейны». Лепшай установай аховы здароўя ў вобласці прызнаны Вітебскі дыягнастычны цэнтр. У горадзе дыспансер спартыўнай медыцыны і цэнтральная паліклініка. Одним из таких моментов, которые можно отметить по итогам 2016 года, было открыто в микрорайоне Билево врачебная амбулатория, которая позволила осуществить обслуживание населения взрослого именно вот этого большого микрорайона. В настоящее время идет строительство амбулатории детской и женской консультации. Што да лепшай установы адукацыі в области выбор адназначны. Вітебскае кадэцкае вучылішча. Вось у гарадскім спаборніцтве пераможцаў шмат. Тут і тэхналагічны універсітэт, і тэхнічны каледж, і гімназія нумар 1. На дошцы гонару сёлета і Вітебскі дзяржаўны каледж культуры і мастацтваў. Мясцовым спецыялістам ёсць чым ганарыцца. Мы готовим учителей детских школ искусств, специалистов клубных учреждений нашей области.
Безусловно, лучшие наши выпускники – это артисты профессиональных коллективов. С удовольствием приглашают их и профессиональные драматические театры нашей республики, и не только в Витебской области наши выпускники работают, и в минских театрах, в брестских театрах, в Гомельском и Гродненском. Віншаванні, кветкі, грашовыя прэміі, занясенне на дошку гонару – гэта і грамадскае прызнанне і вялікая адказнасць. Цяпер у кіраўнікоў лепшых прадпрыемстваў і устаноў новы клопат – зрабіць усё магчымае, каб па выніках 2017-го пацвердзіць рэпутацыю лідара. Але крыху расслабіцца можна. Прыемным падарункам для пераможцаў абласных і гарадскіх спаборніцтваў стаў святочны канцэрт у філармоніі. Артур Смеляков, Александр Прыстаўка. Навіны Віцебск. Чалавек працы заўжды ў пашане ў нашай краіне. Федэрацыя прафсаюзаў упершыню праводзіць рэспубліканскі конкурс прафесійнага майстэрства «Беларускі майстар 2017». Разам з ужо вядомым праектам «Новыя імёны Беларусі» ён стаў часткай вялікага фестывалю «Працоўныя таленты». На гэтым тыдні таленты шукалі сярод цырульнікаў. Віцебск прымаў фінал конкурсу. За работай лепшага майстра, які робіць людзей больш шчаслівымі, назірала Юлія Устінова. Як стварыць шэдэўр за 40 хвілін, ведаюць удзельнікі фіналу рэспубліканскага конкурсу прафесійнага майстэрства цырульнікаў «Беларускі майстар 2017». У крэатыўнасці і ўменні ў Віцебску спаборнічалі 7 лепшых цырульнікаў, якія прайшлі адбор на мінскім, гарадскім і абласных этапах у рэгіёнах краіны. У кожнага свая сакрэтная зброя ў бітве за прыгажосць. Важно применить все свое мастерство и все свои творческие способности для того, чтобы воплотить их в жизнь. Я буду использовать свои волшебные ручки и все свои умения. Нравятся фантазийные, конкурсные, чтобы было необычные, именно вот прически, именно макияжи, чтобы нравится еще свадебные тоже и прически, и макияж делать. Задача – стварыць завершаны фантазійны лук. Ацэньваецца менавіта гармонія і цэласнасць вобразу. Сваю ролю адыгрываюць і макіяж, і касцюм мадэлі, але галоўны акцэнт, вядома ж, на прычоску. Майстрам дазволена выкарыстоўваць любыя інструменты, сродкі укладкі і накладныя элементы. Мы должны видеть образ, чистоту линий, направление линий, силуэт и форма. Это самые основные критерии, которые нужно посмотреть, посудить, и чтобы все было выполнено, особенно в чистых линиях. У чысціні выканання модных ліній, крэатыўнасці і арыгінальнасці прычоскі не было роўных маладому майстру з Мінска Мікалаю Казлову. Бітву за прыгажосць і стыль у гэты раз выйграў адзін з канкурсантаў цырульнік-мужчына. Журы прызнала лепшым увасабленне ветранага вобразу. Між іншым, у прафесію, прызнаўся малады чалавек, прыйшоў выпадкова. Думал я попасть в другую немножко специальность. Хотел стать офицером, как бы служил в спецназе, но после того, как пришел домой на дембель, там себя попробовал, там и в такси, и плитку ложил, там и охранником. Здесь намного больше перспектив, можно дарить улыбку людям. Конкурсы прафесійнага майстэрства – выдатная магчымасць для маладых спецыялістаў заявіць пра сябе, нечаму навучыцца ў калег. Это повышает престиж рабочих профессий, выявляет лучших в нашей сфере обслуживания. И хочется сказать, что для каждого парикмахера очень важно, когда его считают мастером, потому что тогда к нему идут клиенты, и тогда у него есть результаты труда. Другое место ў конкурсе прафмайстэрства заняла майстар Брэсцкай вобласці. Бронзу атрымаў яркі гатычны вобраз, які ўвасобіла на конкурсе прадстаўніца паўночнага рэгіёну Вікторыя Манейкіна. Ствараць прыгажосць, упэўнены цырульнікі, праца, якая робіць людзей крыху больш шчаслівымі. Юлія Устінова, Кирилл Кайсберг. Навіны Віцебск. Як работнікі абласной энергасістэмы гатовыя да экстрэмальных сітуацый, праверылі ў Віцебску. У конкурсе прафесійнага майстэрства спаборнічалі 4 каманды лепшых энергетыкаў рэгіёну. Да віцебскіх майстроў рамонту электрасетак далучыліся калегі з Оршы, Полацка і Глыбокага. На працягу 3 дзён спецыялісты працавалі на некалькіх аб'ектах, а якасць іх працы ацэньвалі па стандартных параметрах: хуткасць, захаванне нарматываў і зладжанасць дзеянняў. Прафесіяналам трэба было прайсці праз 7 няпростых этапаў. Самы відовішчны – выратаванне жыцця чалавека. Условно пострадавший при наложении заявления попал под напряжение на опоре номер 2. И силами бригады ремонтной нужно было произвести освобождение пострадавшего от действия электрического тока и дальнейшей реанимации. Справились удовлетворительно. Хорошо, не скажу, удовлетворительно, потому что так как отсутствовала одна пара перчаток, это суматохи забыли.
и не пошел разматываться на брос. Правила очень жесткие. Малейшее отступление очень жестко трактуется. Можно идти по этапу нормально, а в конце полностью этап загубить. Филиалы внутри провели свои соревнования, выбрали более достойных и прислали сюда на областные соревнования. То есть здесь они и где-то научатся, подчеркнут, что они не делают, может, у себя в филиале, делают другой филиал. Здесь они научатся как более слаженной работы, более быстрой работы, потому что все эти навыки, они потом пригодятся им в дальнейшей работе и при ликвидации аварий, при устранении неполадок в работе. За прэстыж кожнага района змагаліся па 5 чалавек. Па выніках спаборніцтва ў лепшай стала полацкая дружына. З усімі конкурснымі задачамі энергетыкі са старажытнага горада справіліся на выдатна. Летам каманда пераможцаў прадставіць вобласць на рэспубліканскіх спаборніцтвах, якія пройдуць у Віцебску. Акрамя ганаровага звання лепшай брыгады, у якасці прыза палачане атрымалі новы брыгадны аўтамабіль. Маладыя мытнікі прынялі прысягу. У Віцебскім абласным музеі Героя Савецкага Саюза Міная Шмырова клятву на вернасць радзіме і яе народу далі 16 інспектараў, якія паспяхова прайшлі сур'ёзны конкурсны адбор і вытрымалі выпрабаванне на прафесійную прыдатнасць. Яны паабяцалі быць сумленнымі, дысцыплінаванымі і пільнымі пры выкананні службовага абавязку. Новабранцам давераны адказны ўчастак работы. Яны прыступілі да службы ў пункце пропуску Грыгароўшчына на мяжы с Латвией. Сегодняшний день, как и для меня и моих коллег, очень важен, потому что, и как вот уже говорили на присяге, сегодня день Чернобыльской катастрофы совпал с нашей присягой. Вот, служить на благо Родины вот, очень большая честь. Изначально проходит довольно серьезный отбор в таможенные органы среди молодых граждан нашей страны. То есть изучаются аттестаты и характеристики по месту учебы, работы, предшествующей службы в армии. Изучаются их моральные качества, психологические портреты. Поэтому то, что здесь люди есть, которые они были отобраны уже по определенным параметрам, характеристикам. Они в самых разнообразных подразделениях Витебской таможни будут служить. В основном, конечно, это республиканские пункты таможенного оформления, Григоровщина и Урбаны. Шмат гадоў у калектыве Віцебскай мытні працуюць 11 удзельнікаў ліквідацыі наступстваў аварыі на Чарнобыльскай атамнай электрастанцыі. Падчас прыняцця прысягі вопытныя калегі пажадалі маладым супрацоўнікам поспеху ў працы і заклікалі заўсёды памятаць аб высокай адказнасці, якая лажыцца на іх плечы. Стан і перспектывы развіцця пенсіённай сістэмы ў Рэспубліцы Беларусь абмеркавалі за круглым сталом у Віцебску прафсаюзныя лідары разам са спецыялістамі Камітэта па працы, занятасці і сацыяльнай абароне насельніцтва. Размова ішла пра неабходнасць рэформы пенсіённай сістэмы ў Беларусі, чаму павышаецца пенсіённы ўзрост, чаму неабходна павышаць страхавы стаж. Зараз у нашай краіне на 100 працуючых прыходзіцца каля 60 пенсіянераў. У той час, як сусветны паказчык не больш за 40. У бліжэйшы час парламентарыі абмяркуюць законапраект аб зменах у працоўных адносінах. Член камісіі па працы, сацыяльных пытаннях, дэпутат Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Тацяна Старынская удзельнічала ў размове. Перспективы, конечно, это увеличение населения, повышение страхового стажа, потому что это долгий вопрос, он обсуждается. И, конечно же, хотелось бы, чтобы из теневой экономики, как выяснилось, что много есть людей, задействованных в теневой экономике, не платят страховые взносы, тоже вышли из подполья, потому что нам всем надо объединиться и пополнять фонд социальной защиты, потому что он должен быть самодостаточным, но никак не убыточным. С 2009 года в Республике Беларусь введено профессиональное пенсионное страхование. Это начало некой реформы пенсионной системы, которая предполагает создание специального отдельного источника для финансирования льготных пенсий. Ну, так, если сказать простым русским языком. Что это значит? Это значит, что работники, которые работают в тяжелых условиях, в особых условиях труда, за них работодателям уплачиваются взносы, которые накапливаются на специальной части их лицевого индивидуального счета и в дальнейшем могут выплачиваться им в качестве либо досрочной профессиональной пенсии, либо дополнительной профессиональной пенсии. Кампенсацыю за страту здароўя на працы з асаблівымі умовамі прафесійнае пенсіённае страхаванне у Віцебскай вобласці атрымліваюць у дадатак да пенсіі па ўзросце больш за 8 тысяч чалавек. На поўную сілу прафесійнае страхаванне запрацуе праз некаторы час, сцвярджаюць спецыялісты.
У Віцебску на 31-ю гадавіну з дня трагедыі на Чарнобыльскай АЭС прайшоў малебен у Свято-Успенскім кафедральным саборы. У храме сабраліся прадстаўнікі абласной і гарадской улады, моладзь і непасрэдна ўдзельнікі ліквідацыі наступстваў Чарнобыльскай аварыі, самай маштабнай тэхнагеннай катастрофы за ўсю гісторыю чалавецтва. Те люди, которые участвовали в ликвидации последствий аварии на Чернобыльской АЭС, в какой-то роде тоже были на войне. Так же, как ветераны Великой Отечественной войны, как ветераны афганских войн. Хотя, конечно, по нас не стреляли, на нас не делали засады, не стреляли нам в спину. Но мы тоже вели борьбу с очень коварным врагом, очень хитрым, невидимым врагом, который называется радиация. Но среди них были не только спасатели, ведь это были врачи, которые приезжали, это были и педагоги, это были, скажем так, и чиновники, это были военнослужащие. Ведь порядка 600 тысяч человек действительно со всего Союза тогда приехали в разный период на Чернобыльскую тогда зону для того, чтобы, скажем так, действительно защитить нас от этой вот трагедии. У ліквідацыі наступстваў аварыі ў Чарнобылі ў розныя часы прымалі ўдзел каля 3000 жыхароў Віцебскай вобласці. З моманту катастрофы рэгіён прыняў тысячы перасяленцаў з забруджаных тэрыторый. Кожны год тысячы дзяцей праходзяць рэабілітацыю ў аздараўленчых цэнтрах вобласці. Час школьных перамен. Толькі за мінулы год у Віцебскай вобласці апошні званок прагучаў для 21 малакамплектнай установы адукацыі. Яшчэ 29 рэарганізавалі. Такая аптымізацыя патрэба часу. Дзеці і ў горадзе, і ў маленькай вёсцы павінны мець роўныя ўмовы для якаснай адукацыі, а навучальныя установы быць эканамічна эфектыўнымі. Напрыклад, у вёсцы Кабішчы гарадоцкага раёна ў школе займалася ўсяго каля 30 дзяцей. Некаторыя класы па 2 вучні. З 1 верасня 2016 года дзяцей перавялі ў школу суседняга аграгарадка Пальмінкі. Як прынялі навічкоў і які эфект атрымалі, даведалася наш карэспандэнт Настасья Броўка. Кожны вучэбны дзень для гэтых хлопчыкаў і дзяўчынак пачынаецца з падарожжа. У Кабішчах новы школьны аўтобус чакае іх на прыпынку а палове 8 гадзіны, а праз 15 хвілін яны ўжо ў новай вялікай школе. Больш за ўсё Снежану Сініцыну, вучаніцу 4 класа, уразіла вялікая колькасць аднакласнікаў. Іх 20 чалавек. Раней у дзяўчынкі не было нават школьных сябровак, хаця і вучылася ў самым вялікім класе. 5 вучняў, Снежана і 4 хлопчыкі. Мне очень повезло, и здесь много девочек, и хорошие подружки вышли из девочек. У меня много подружек в школе. Мне очень нравится, здесь очень большая школа, очень много хороших друзей, большие классы, новые компьютеры, в общем. Все очень супер, очень классно. Факультатывы, творчыя гурткі, спартыўныя секцыі. Бацькі задаволены. У дзяцей з'явіліся не толькі новыя сябры. Цікавасць да вучобы ўзрасла. Педагогі займаюцца з вучнямі і пасля заняткаў. Очень нравится в этой школе, потому что очень много сверстников. Есть с кем пообщаться, есть на кого равняться в учебе. Ну, в учебе подтянулась, потому что больше возможностей. І настаўнікі былой Кабішчанскай школы не засталіся без працы. Яны разам з вучнямі пераехалі ў вялікую пальмінскую сярэднюю школу. Тут іх добра ведаюць, бо тандем навучальных устаноў даўні. Сябравалі і часта прыязджалі на святочныя мерапрыемствы адзін да аднаго ў госці. Мы как одна семья. Потому что мы постоянно общались, постоянно мы вместе были на совещаниях, поэтому мы очень хорошо знали друг друга, мы не боялись этого объединения, и мы были только рады, что наш коллектив пополнится новыми педагогами, и мы их приняли, я думаю, неплохо. Даже если методы преподавания посмотреть, мы со своими 2 человеками урок тоже тяжело очень давать. Это кажется репетиторство, а на самом деле это тоже сложно дать каждый день 2 человекам урок. И они тебя тоже сидят и каждый раз тебя смотрят. А здесь мы работаем уже и в группах, и по вариантах, и по одному. Всякие методы можно применить, то есть себя можно реализовать в большой школе, в большом классе. Лазертаг, вяровачны гарадок, будынак былой сельскай школы ў Кабішчах таксама пуставаць не будзе. Ужо летам тут адкрыецца новы сучасны дзіцячы аздараўленчы лагер. У чэрвені ён прыме першую змену, каля 100 дзяцей. Жадаючых нямала, яно і не дзіўна, маляўнічыя мясціны, чыстае паветра і трэндавы адпачынак.
Здесь мы планируем устройство 2 полигонов для лазертага. Оборудование у нас уже есть. Детям очень нравится, но надо, конечно, специально оборудованное место. То есть 1 полигон у нас будет в Сосновом Бору, и 2 полигон в подвальных помещениях школы. И будет использоваться круглый год. Якасць адукацыі і аптымізацыя сеткі агульнаадукацыйных навучальных устаноў. Толькі летась у Віцебскай вобласці закрылі 21 школу і 29 рэарганізавалі. У планах правесці удасканаленне сеткі навучальных устаноў і ўмацаваць матэрыяльную базу школ у вялікіх населеных пунктах. Менавіта яны стануць адукацыйнымі цэнтрамі, у якіх будуць вучыцца дзеці з навакольных вёсак. Як паказвае аптымізацыя, гэта эканамічна выгадна і перспектыўна. Количество детей становится все меньше и меньше. Только за прошлый год количество учащихся в сельской местности уменьшилось практически на 1000. Всего у нас осталось 19 200 учащихся. Конечно, мы сегодня должны считаться с данными тенденциями и предпринимать оперативные меры. Теперь у кожным районе Витебской области есть такие ключевые школы. У гэтай перспективной навучальной установы и будут укладывать гроши. Настасья Броўка, Кирилл Кайсберг, Новины, Городоцкий район. Вясновы карагод. Адзін з самых яркіх кірмашоў выстава продаж прадукцыі устаноў адукацыі рэгіёна прайшла ў Віцебску. Традыцыйна шырокі асартымент тавараў прадставілі навучальныя установы вобласці. Не засталася без пакупак і наш корэспандэнт Юлія Устінова. Па-святочнаму шумна і шматлюдна. Нягледзячы на халодны парывісты вецер, на кірмашы навучальных устаноў вобласці вясновы карагод наведвальнікаў нямала з самай раніцы. Кірмаш праходзіць не ў першы раз, і віцябляне ведаюць, што установы адукацыі рыхтуюць для іх прыемныя сюрпрызы. Шырокі асартымент тавараў, прывабны кошт і забавы. У першую чаргу жанчыны з энтузіязмам разглядалі і выбіралі эксклюзіўнае адзенне, абутак, аксесуары і ахвотна карысталіся паслугамі індустрыі прыгажосці ад пачынаючых крэатыўных майстроў. Наше учебное учреждение, Витебский государственный профессионально-технический колледж легкой промышленности, предлагает сегодня на ярмарке наши 2 основных направления, которые мы готовим наших специалистов. Это обувное производство и парикмахерское искусство, декоративная косметика. На мой взгляд, это достаточно интересные профессии и достаточно ярко представлены на этой ярмарке. Наши изделия качественные, цены очень низкие, намного ниже, чем в магазинах. Допустим, пальто женское демисезонное от 35 рублей и до 50 рублей. Поэтому наши изделия пользуются спросом и распродаются. Кірмаш проста скарб для сапраўдных гаспадароў. Акрамя швейных і мастацкіх вырабаў і сувеніраў, гараджанам прапанавалі піламатэрыялы і вырабы з металу, бульбу, гародніну, карняплоды, насенне, саджанцы пладовых і дэкаратыўных дрэў. Мы на ярмарку привезли зерно, пшеницу, ячмень, овес, картофель, булочки, шитье, которое шьют наши учащиеся на кружке. 14-й раз з Браслаўшчыны прывозяць на кірмаш вынікі сваёй працы і частуюць фірменнай відзаўскай юшкай навучэнцы Відзаўскага прафесійна-тэхнічнага каледжа. Очень пользуется спросом продукция, именно произведенная на подсобном учебном хозяйстве. Это мясные продукты, это фирменные колбаски видзовские, это и овощи, всевозможные картофель и есть также у нас Браслаўшчына славится своей рыбой. Навучальныя установы апраўдалі надзеі спажыўцоў, у чарговы раз прадэманстраваўшы практычную накіраванасць вучэбнага працэсу і крэатыў. Замечательно вообще, что такое организовывают, показывают себя, и можно посмотреть, прийти даже, я считаю, тем, кто школьники, выпускники, они могут посмотреть, что где. Прекрасная ярмарка, саженцы, вот, приобрел груши, вишни. Заробленыя на кірмашах грошы застануцца ў навучальных установах, ідуць на развіццё сістэмы адукацыі, на ўмацаванне матэрыяльна-тэхнічнай базы. По прошлой ярмарке, вот осенней, которая проводилась у нас, было заработано теми деньгами 760 миллионов рублей. Это достаточно серьезные. Ну а в этом году у нас порядка продукции здесь на 100 тысяч рублей, то есть на 1 миллиард. Добрая выручка – не адзіная мэта такіх мерапрыемстваў. Важна прыцягнуць увагу выпускнікоў школ да рабочых спецыяльнасцяў, а для спажыўцоў кірмаш – карысныя пакупкі і добры настрой. Юлія Устінова, Сергей Котаў, Навіны, Віцебск.
Ліквідаваць прабелы ў імунапрафілактыцы Віцебская вобласць далучылася да еўрапейскага тыдня імунізацыі. Ва ўстановах аховы здароўя арганізаваныя дадатковыя кансультацыі тэрапеўтаў, педыятраў і алерголагаў, працуюць гарачыя лініі. Асноўная тэма тыдня імунізацыі – вакцынацыя. Гэта неад'емная частка барацьбы з інфекцыйнымі захворваннямі. Адна з найбольш паспяховых і эканамічна эфектыўных прафілактычных мер у свеце. Так, дзякуючы актыўнай імунізацыі супраць грыпу, жыхары Віцебскай вобласці ў эпідсезон 2016-17 гадоў перанеслі гэтае захворванне ў лёгкай форме, без ускладненняў. Таксама ў рэгіёне прафілактычныя прышчэпкі дазволілі знізіць захворванні коклюшам і эпідэмічным паратытам да адзінкавых выпадкаў. Высокая экономическая эффективность, экономическая составляющая в иммунизацию. Мы можем это видеть на примере тех же профилактики гриппа. То есть и в целом можем перенести на всю именно профилактику. То есть кратность экономической эффективности практически всегда равна 10 или даже выше. Если переводить, то есть условно на одну условную единицу затрат по иммунопрофилактике, эффект составляет в 10 раз больше. Вакцинация проводится не только по национальному календарю прививок против традиционных инфекций, а также вот сейчас мы именно с этой недели начинаем вакцинацию против ветряной оспы. Мы проводим вот эту работу не только с детьми, но и со взрослыми, а также с детьми для детей, которые имеют очень слабый иммунитет. Наш маленький пациент может болеть многократно, и вакцинация значительно уменьшает количество простудных заболеваний ребенка, посещающего детский сад. Аналогичное можно сказать и вакцинации против пневмококковой инфекции, которая предохраняет также от частых простудных заболеваний, пневмонии. Ва ўстановах адукацыі пра неабходнасць вакцынацыі распавядуць на лекцыях і уроках здароўя. Запланаваны канферэнцыі і семінары для ўрачоў па пытаннях імунізацыі насельніцтва. Такая актыўная рэалізацыя праграм аховы здароўя ў Віцебскай вобласці забяспечыла эпідэмічны парадак у групе вакцынакіруемых інфекцый. На жаль, прышчэпкі ад залішняй даверлівасці яшчэ не прыдумалі. Некалькі віцяблян сталі ахвярамі расійскіх тэлемахляроў. У эфіры аднаго з каналаў экстрасэнсы абяцалі дапамагчы ў вырашэнні складаных жыццёвых сітуацый. Даверлівыя гледачы званілі ў студыю ў надзею вырашыць праблемы. На самой жа справе яны траплялі ў сеткі ашуканцаў, якія вывуджваюць грошы. 11 жыхароў абласнога цэнтра пасля размовы з тэлемагамі звярнуліся да псіхіятраў. Артур Смалякоў аб даверы, які дорага каштуе. Гэтую гісторыю Людміла Германова ўспамінае са здзіўленнем. Жанчына і сёння не можа растлумачыць, як валявая бізнес-лэдзі магла трапіць у сеткі лжэмагаў. Аднойчы, уключыўшы тэлевізар, жанчына ўбачыла прамы эфір чараўніцтва. Людзі тэлефанавалі ў студыю, агучвалі праблемы, а вядучы маг з экрана пасылаў ім збаўленчыя флюиды. Они сказали, что завтра сеанс Надежды Ивановной, нужно приготовить воду, и никому нельзя говорить, потому что она откроет потоки, что она работает с Сергиевским посадом, молитвами только лечит, травами. Я стала терять над собой контроль. По патрабаванні чараўнікоў Людмила пералічыла на патрэбны рахунак больш за 100 тысяч долараў. Грошы на розных падставах пазычыла ў сяброў і знаёмых, але экстрасэнсы працягвалі тэлефанаваць, запалохваць хваробамі і смерцю родных. Потым і ўвогуле параілі скончыць жыццё самагубствам. Стала звонить им, плакать, говорю, помогите, что мне делать в такой ситуации, когда в себя приходила, да, на какое-то время. Они говорили, в твоей ситуации пойти и сброситься с дома. Схема падману даўно вядомая, сцвярджае псіхіятр з 20-гадовым стажам. Паводле слоў Ігора Панамарова, ахвяры лжэмагаў потым часта становяцца яго пацыентамі. І добра, калі трапіць да ўрача, яны змаглі раней, чым развіталіся з грашыма. Называемая методика исключительная. Если только я это вижу, именно по этим картам и только по этим знакам я осознаю, я вам истину, я истина в последней инстанции. Каб даведацца, які рэцэпт тэлеведзьмакі прапішуць нашай супрацоўніцы і колькі папросяць за лячэнне, самі тэлефануем у чароўную студыю і агучваем гісторыю пра дачку падлетка, якая адбілася ад рук. Пасля ўвядзення ў курс справы экстрасэнсы прызначаюць дыягностыку і выносяць вердикт. Когда открыла энергетику вашей дочери, у нее энергопробоины, несмотря на ее возраст, в области головы, сердца, ног и малого таза. А как вы ответите на то, что ваша Надежда Ивановна не увидела
того, что дочери у меня нет, и то, что я журналист, которая просто попробовала на себе проверить чары лжецелителей. Пасля таго, як усе карты раскрыты, памочнік лекара кідае трубку, а падманутая Людмила Германова звяртаецца ў міліцыю, заяву прымаюць. Данного рода преступления квалифицируются как мошенничество. В настоящее время у нас есть несколько заявлений от пострадавших. Определенная сложность заключается в том, что звонки и денежные переводы осуществлялись на территории другого государства. Людмила Германова ўжо прайшла псіхіятрычнае лячэнне. Каб вярнуць разважлівы погляд на жыццё, ёй спатрэбіліся 2 месяцы. З пытаннем, колькі часу спатрэбіцца, каб вярнуць велізарныя даўгі, да чараўнікоў жанчына звяртацца не будзе. Артур Смоляков, Ольга Маслоўская, Марина Романовская, Александр Петровецкий. Новины Витебск. Канцэрт арганнай музыкі ў віцебскім катэдральным касцёле Езуса Міласэрнага даў старт музычна-асветніцкаму праекту «Віцебскі арганны шлях». Яго арганізавалі творчы калектыў «Беларуская капэла», «Віцебскае музычнае таварыства» і «Віцебская дыяцэзія». У многіх касцёлах прыдзенскага краю захаваліся старажытныя арганы. Па папярэдніх падліках іх каля 2 десяткаў. І менавіта на гэтых музычных інструментах удзельнікі праекта плануюць засяродзіць сваю ўвагу. Намечаны шэраг экспедыцый, каб ацаніць стан захаваных інструментаў, магчымасць іх рэканструкцыі і далейшага выкарыстання. На аснове сабраных звестак распрацуюць новыя турыстычна-музычныя маршруты, дзе знаёмства са славутымі мясцінамі Віцебскай вобласці будзе спалучацца з канцэртамі арганістаў. Тут у нас на Віцебшчині, де сапраўды ёсць шмат тых каранёў, той глубокай нашай спадчыны, музычнай спадчыны, арганнай спадчыны. Это, напэўна, будзе вялікая падзея, якая дазволіць нам чарговы раз усвядоміць, што мы жывем на той зямлі, якая была вельмі і застаецца вельмі багатая ў таленты. Конечно ж, сёння хацелася ў канцэрце паказаць як мага больш беларускай музыкі, таму што праект «Віцебскі арганны шлях», ён перш за ўсё скіраваны на адраджэнне. І не толькі вось той традыцыі слухання арганных канцэртаў у касцёле, але і аднаўлення музычных твораў, якія гучалі ў касцёлах. У канцэртах музычна-асветніцкага праекта «Віцебскі арганны шлях» прагучыць музыка розных накірункаў і стыляў. Аднак акцэнт зробяць на музычным мастацтве Віцебскага краю. Выканаўцамі стануць салісты тэатра оперы і балета Беларусі і Белдзяржфілармоніі. Канцэрты будуць спалучаць з асветніцкімі лекцыямі па гісторыі музычнай культуры і арганнага мастацтва. Завяршыць «Віцебскі арганны шлях» плануюць гала-канцэртам і выданнем аўдыё і відэазапісаў. І калі адны толькі збіраюцца ў дарогу, другія свой складаны этап прайшлі. У абласным цэнтры фінішаваў першы этап чэмпіянату Рэспублікі Беларусь па аўтамабільным кросе памяці героя Савецкага Саюза Міная Піліпавіча Шмырова. Першае месца і кубак у бітве рухавікоў заваявала каманда віцебскага ДТСАФ. На рахунку нашых аўтакарасменаў 1 золата і 2 бронзы. Аб тых, хто змог пераадолець складанейшую трасу, у рэпартажы Сергея Мисурагіна. Прыдзенскі край – ведучы рэгіён краіны па правядзенні аўтакросаў, аўтаралі і джып-трыялу. Вясной у Віцебску заўсёды адкрываецца сезон, а ўвосень тут называюць імёны пераможцаў Кубка Беларусі. Гэты год не стане выключэннем з правілу. Аўтакрасменаў прываблівае тулаўская траса, на якой можна як след разагнаць свой спартыўны балід, а потым манеўраваць і абганяць. Але сёлетняе надвор'е перавярнула ўсё з ног на галаву. Пясчаная траса ператварылася ў цяжкапраходную дыстанцыю. У нас трасса, она как бы интересная, безопасная, сложная. Накануне была проведена большая работа. Расширили там, где можно подсыпку сделали. Ну, к сожалению, вот эта погода немножко повлияла, глина раскисла, и песок стал мягче, поэтому ничего страшного, тут настоящие спортсмены доезжают как надо. Якую выбраць тактыку і стратэгію, як захаваць машыну і ў той жа час максімальна хутка пераадолець дыстанцыю. У стартавым створы на тварах гоншчыкаў непадробнае хваляванне. Мала хто з іх чакаў сустрэцца з падобнымі выпрабаваннямі. Тут трэба сябраваць з тэхнікай і быць прафесіяналам, каб знаходзіць выйсце з самых складаных ситуаций. Начинаем прикатываться, потому что большой перерыв, очень не было ни тренировок, ничего как бы. Вот сейчас на тренировках показываем себя, что можем. То есть, вроде начало неплохое. Сейчас конкуренция здесь, в принципе, будет в этом классе. Машин 5, именно таких хороших. Уже пробные заезды были, какие особенности у трассы, что заметили?
Ну, немножко вот виражи вот здесь грязноватые, а так, в принципе, все хорошо. У выніку першы старт сезона прынёс перамогі аўтакрасменам віцебскай Оршы. Свой першы поспех на дарослым узроўні аформіў аршанец Яўген Папкоў. Ён першынстваваў у класе машин Д1. Другое месца тут заняў віцеблянін Віталя Дадзюк. У класе машин нацыянальнай перамогу святкаваў віцеблянін Андрэй Грыгорыў. А вось у класе машин Д2 пальму першынства нікому не уступіў пастаянны удзельнік віцебскага аўтакроса расіянін Олег Захаранкаў. Віцеблянін Віталя Дадзюк у гэтай катэгорыі фінішаваў трэцім. А першае месца і кубак у агульнакамандным заліку заваявала каманда віцебскага ДТСА. Аршанская каманда «Майстар Кросс» размясцілася на другім месцы. Сергей Мисурагин, Кирилл Кайсберг. Навіны Віцебска. Цяпер пачын віцебскіх ДТСАфаўцаў у тэхнічных дысцыплінах неабходна падтрымаць прадстаўнікам традыцыйных відаў спорту. Анонс спартыўных падзей тыдня прадставіць мой калега Сергей Мисурагин. Прывітанне, Вольга. Паядынкі чэмпіянату Беларусі па баскетболе, матчы нацыянальнага першынства па футболе, майстарскі турнір па грэка-рымскай барацьбе. І гэта далёка не поўны пералік падзей, якія чакаюць балельшчыкаў на пачатку тыдня. Але аб усім па парадку. Баскетбольны клуб «Віцебск» упершыню за апошнія 10 гадоў рэальна вядзе барацьбу за медалі чэмпіянату. Безгалявую засуху ў нацыянальным розыгрышы спыніў футбольны клуб «Віцебск». Лепшыя барцы Рэспублікі Беларусь збяруцца ў Віцебску, каб аспрэчыць званне майстроў спорту Рэспублікі Беларусь. У пятніцу 5 мая стартуе 6-й тур чэмпіянату Беларусі па футболе. ФК «Віцебск» на поле цэнтральнага спартыўнага комплексу прыме гарадзею. Абодва клубы знаходзяцца ў ніжняй частцы турнірнай табліцы, і ачкі ім патрэбны як глыток свежага паветра. А таму матч гарантуе барацьбу з першай да апошняй хвіліны. Тэлерадыёкампанія «Віцебск» пакажа гэты паядынак у прамым эфіры. А 7 мая ў Наваполацку мясцовы нафтан сустрэнецца з жодзінскім «Торпедо Белаз». Сапернік нашых землякоў моцны арэшак для любой каманды беларускага чэмпіянату. Віцебляне толькі ў дадатковы час змаглі вырваць нічыю ў падапечных Ігора Крушэнка. Ці змогуць навапалачане дабіцца большага, сцвярджаць складана, але даць бой фаварыту проста абавязаны. А зараз да спраў баскетбольных. 5 мая ў Мінску пройдзе трэці матч 1-2 фінала чэмпіянату Беларусі па баскетболе. У госці да сталічных цмокаў завітае віцебскі «Рубон». Нашы землякі праводзяць лепшы сезон за апошняе дзесяцігоддзе. Праўда, шансаў абыграць нязменнага чэмпіёна краіны, удзельніка 1-й лігі ВТБ у падапечных Руслана Байдакова практычна няма. Тым не менш, калі рубонаўцы і уступяць тытулаванаму саперніку, у іх будзе шанс пазмагацца за бронзавыя медалі розыгрышу. Цяпер да іншых тэм. У пятніцу 5 мая ў Віцебску пройдзе адкрыты абласны турнір па грэка-рымскай барацьбе памяці героя Савецкага Саюза Льва Даватара. Па выніках спаборніцтву пераможцы атрымліваюць званне майстра спорта Рэспублікі Беларусь, а таму гарантавана ў абласным цэнтры збяруцца мацнейшыя атлеты нашай краіны. А на пачатку тыдня ў Віцебску будзе ладзіцца адкрыты кубак вобласці па веласіпедным спорце. Яго пераможцы праз некалькі дзён выступяць на этапе Кубка Беларусі. У гэтыя ж тэрміны ў абласным цэнтры пройдзе першынство вобласці па спартыўнай гімнастыцы у праграме «Алімпійскі дзён моладзі». Сергей Мисурагин, Навіны Віцебска. А зараз ад анонса спартыўнага да анонса святочнага. Наперадзе беларусаў чакаюць 2 дзяржаўныя святы. Яны насычаны шматлікімі мерапрыемствамі. Рок-маёўка, святлодынамічныя фонтаны, майскі вальс перамогі. Больш за паўсотні мерапрыемстваў запланавана ў Віцебску на свята працы і да Дня перамогі. Разам з традыцыйнымі арганізатары падрыхтавалі і новыя галоўныя падзеі разгорнуцца на плошчы перамогі як на 1 мая, так і 9 мая. Акрамя таго, будуць задзейнічаны пляцоўкі віцебскіх мікрараёнаў. Што, дзе і калі, даведаўся Віктор Праліч. 1 мая асноўнае мерапрыемства разгорнуцца на плошчы перамогі. Тут настрой гараджанам будзе ўздымаць духовы аркестр, пакажуць фільм пра Віцебск, увечары парадуюць святлодынамічныя фонтаны. У парку савецкай арміі адкрыецца летні сезон. Насычаная праграма па традыцыі чакаецца на свята перамогі. Урачыстыя мерапрыемствы пачнуцца 6 мая. Мітынгі, ускладання кветак да вайсковых пахаванняў і мемарыялаў. 9 мая святочнае шэсце з удзелам ветэранаў Вялікай Айчыннай вайны, моладзі і работніку арганізацыі пачнецца у 9 гадзін ад плошчы Леніна і да плошчы перамогі. Тут же адбудзецца мітынг-рэквіем, праходжанне вайсковых падраздзяленняў. Любой житель города Витебска может прийти на площадь Ленина и присоединиться к данному шествию. Желающий может взять с собой портрет родственника, который участвовал в Великой Отечественной войне или погиб, участвуя в боях за
родину. Пасля мітынгу Віцебск стане адной вялікай канцэртнай сцэнай. Цэнтральныя праграмы «Дзякуй героям за мірнае неба» разгорнецца на плошчы Перамогі. Таксама будзе задзейнічаны пляцоўкі мікрараёну горада. На працягу дня будзе ладзіцца дэманстрацыя салдацкага абмундзіравання і уніформы. Свае пажаданні і думкі ветэранам можна будзе выказаць на акцыі «Трохкутнік памяці» і раздаць іх сведкам вайны на тэрыторыі комплексу «Залатое кольца Віцебска дзвіна». Таксама галоўных герояў свята ветэранаў запрашае Віцебскі зоапарк наведаць, якія яны могуць бясплатна. Бліжэй да вечара над Віцебскам на працягу 1,5 гадзін будуць гучаць легендарныя песні Перамогі. Выканаць іх зможа кожны, дзякуючы трансляцыі тэксту песен на тэлеэкраны на плошчы. Па традыцыі свята завершыць салют. У 22 гадзіны неба над Віцебскам расфарбуюць залпы ў гонар 72-й гадавіны з дня перамогі савецкага народа ў Вялікай Адчыннай вайне. Віктор Праліч, Дмітрый Котаў, навіны Віцебск. Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Сустраемся праз тыдзень на тэлеканале «Віцебск». Яшчэ раз са святам вас і ўсяго добрага.